Вот теперь снимаю. Я просто говорила очень личные вещи. Она меняет. Будь здоров. Будь здорова. Ты снимаешь? Лена, ты перед мамой тоже так махаешь. Кстати, да, я научу их мультик. Здравствуйте. Паважаныя дэлегаты сходу, паважаныя прысутныя, запрошаныя госці. 12-й з'езд грамады вучняў 9 класа. Прашу объявить открытым. Дозвольте мне выступить з урачыстай прамовай. Паважаныя сябры, паважаныя госці і дэлегаты з'езда. Я шчыра дзякую усім тым, хто сваімі дзеяннямі, думкамі і разважаннямі набліжаў правядзенне 12-го з'езда грамады вучняў. У перыяд паміж 11-м і сённяшнім 12-м з'ездам грамады адбылося вельмі шмат падзей, якія паўздзейнічалі на жыццё нашага аб'яднання, паспрыялі развіццю арганізацыі. Гэта другая агульнапартыйная канферэнцыя, пленумы цэнтральнага камітэта грамады, пленумы грамады вучняў, пасяджэнні Магілёўскай мясцовай рады, з'езды Магілёўскага райкама. Вядучую ролю ў гэтым адыгрывае, безумоўна, другая агульнапартыйная канферэнцыя, бо яна мае вялікае значэнне для жыцця суполкі. Неабходна адзначыць, што перыяд паміж з'ездамі быў насычаны падзеямі абсалютна рознай катэгорыі, але вельмі значнымі. Сёння дэлегаты з'езда павінны мець радасны, але і працоўны настрой, таму што працы на гэтым сходзе хапае на ўсіх. Спасибо. Спасибо. Паважаныя дэлегаты нашага сходу, дазвольце мне зараз перайсці да свайго дакладу, які я падрыхтаваў спецыяльна для нашага сённяшняга з'езда. Паважаныя сябры, шаноўныя дэлегаты і госці форума. Сёння мы у асобе ўсіх прысутных дэлегатаў 12-го з'езда грамады вучняў сабраліся тут, каб зацвердзіць усе неабходныя рашэнні для нашага аб'яднання, адзначыць усе поспехі і праблемы грамады. 12-й з'езд грамады вучняў з'яўляецца важнай падзеяй у жыцці нашай арганізацыі. Яго дэлегаты сёння іграюць гістарычную ролю, бо тыя рашэнні, якія вынесены ў павестку дня схода, непасрэдна залежаць ад усіх прысутных. Дазвольце мне выказаць шчырую падзяку арганізатарам з'езда за іх добра выкананую працу. Паважаныя сябры, з моманту стварэння грамады вучняў мы у асобе ўсіх чальцоў аб'яднання ставілі сваю мэту дэмакратызацыю, то бок павелічэнне ролі вучняў у жыцці не толькі класа, але ўсёй 55-й школы. З часам мы зразумелі, што дэмакратызацыя школы магчыма толькі праз пабудаванне школьнай дэмакратыі, праз развіццё сістэмы школьнага самакіравання. Як ужо неаднаразова падкрэслівалася мною і астатнімі чальцамі грамады, будаванне і развіццё школьнай дэмакратыі з'яўляецца і будзе галоўнай і асноўнай задачай, што стаіць перад выкананнем грамадой вучняў. На сённяшні дзень ужо цалкам падрыхтавана праграма грамады вучняў 9 класа пад назвай «Школьная дэмакратыя», праект школьнага самакіравання ў школах, ліцэях і гімназіях Беларусі. Гэта праграма будзе другім статутам грамады. З яе дапамогой усё больш людзей змогуць пацікавіцца дзейнасцю нашай суполкі. І ўвогуле мы зможам завабіць новых прыхільнікаў аб'яднання, значна падвысіць узровень і тэмп развіцця грамады вучняў дзеля далейшага працягвання дзеянняў нашай арганізацыі, дзеля пабудавання і распаўсюду нашых мэтаў і ідэй.
Ну, Дякую. Хорошо. великолепно. Где подушка? Необходно адзначыць, што ідэі школьнага самакіравання на дадзены час знаходзяць шырокую падтрымку сярод школьнікаў не толькі 55-й школы горада Мінска, але і сярод большасці вучняў Беларусі. Это Бог. Бо сённяшнія дадзеныя, якія можна пачуць ад школьнікаў, іх меркаванні даюць аснову спадзявацца, мець упэўненасць у перамозе школьнай дэмакратыі і школьнага самакіравання. Ой. Развіццё грамады вучняў, безумоўна, залежыць ад многіх чыннікаў, фактараў. Найбольшая доля, найбольшы акцэнт ставіцца нашым аб'яднанням на чыннік, на фактар школьнай дэмакраты, бо ўзаемасувязь развіцця гэтага школьнага строя і развіцця нашага аб'яднання з'яўляецца асновай, фундаментам пашырэння нашай суполкі, поўнай перамогі ідэй грамады. А чё не голая? Як вы ведаеце, ужо доўгі час паміж намі, прадстаўнікамі грамады вучняў і адміністрацыі школы нумар 55 горада Мінска вядуцца перамовы па стварэнні пасады старшыні школьнага самакіравання, школьнага прэзідэнта ў школе. Неабходна зазначыць, што гэты працэс запавольваецца, становіцца вельмі павольным. Дзякуючы такому працэсу або паняццю як бюрократызм, зацягванне стварэння пасады школьнага прэзідэнта ёсць першая і асноўная праблема нашай арганізацыі. Мы павінны прыкласці увесь моц, усю сілу для рашэння праблемы і для далейшага удасканалення сістэмы школьнай дэмакратыі ў нашай школе. О, Вот это биток. Йоу, йоу-йоу. Як ты меня Двоечка. з развіццём нашага аб'яднання, дай песню. з няспынным рухам грамады наперад, да арганізацыі прыйдзе і пашырэнне шэрагаў, пашырэння ўплыву. Але нам, як людзям, якія неабыякава ставяцца да лёсу ўсёй грамады, неабходна развіваць усе напрамкі арганізацыйна-гаспадарчай дзейнасці ў рамках грамады вучняў 9 класа. У сваёй кнізе, як вы ведаеце, я выдаў ужо кнігу «Асноўнае пытанне жыцця грамады вучняў 9 класа», якая была выдадзена ў свет у апошніх ліках лістапада, утрымлівае ў сабе поўную характарыстыку пашырэння нашай суполкі. Гэтаму пытанню у маім творы прысвечаны асобны раздзел пад назвай «Як нам аб'яднаць усіх вучняў па Беларусі», дзе я, як аўтар, змясціў поўнае і падрабязнае разважанне на дадзеную тэму. Само разважанне у будучыні можа паспрыяць развіццю грамады, стварыць глебу для пашырэння магутнасці і сілы агульнарэспубліканскай арганізацыі грамада вучняў 9 класа. У канцы асноўных пытанняў я змясціў раздзел пад назвай «Дадатак». У ім утрымліваецца план пад назвай «План пашырэння». Ой, Калі я знайду ўжо, але не знайду. да. Верагодна, не знайду. Ну, думаю, знайду, але не знайду. Ну, я змясціў там раздзел пад назвай «Дадатак», я ўжо аб гэтым казаў. У ім утрымліваецца план пад назвай «Пашырэнне ўплыву грамады вучняў на ўсю Рэспубліку Беларусь».
План складаецца з 3 пунктаў. Першы гэта выбор азначаны мясцін для пачатку дзейнасці плана. Другі правядзенне грамотна агітацыйна-прапагандысцкай палітыкі. А трэці выніковы пункт прадугледжвае збор усіх прыхільнікаў грамады, якія жывуць у абранай мясцовасці у азначаным месцы. Зараз мы з вами працуем над першым пунктам у гэтым плане. Ну, у маёй працы нададзена асабістае месца гэтаму плану. Таму мною прапанаваны горад для пачатку пашырэння грамады Асіповіча. Дазвольце мне прывесці цытату з маёй кнігі, а менавіта з главы «Як нам аб'яднаць усіх вучняў па Беларусі» наконт Асіповічаў. Чаму менавіта Асіповічы? Па-першае, гэта невялікі горад з насельніцтвам каля 30 000 чалавек з'яўляецца транспартным вузлом. Па-другое, Асіповічы горад з 30-тысячным насельніцтвам, якое мае вялікі працэнт моладзі ў сваім складзе. Безумоўна, калі правесці аналіз насельніцтва беларускіх гарадоў, аналіз чыгуначнага і аўтобуснага транспарту, то можна знайсці вельмі шмат мясцін, якія адказваюць гэтым двум чыннікам. Але ўзнікае пытанне, хто ўсё гэта будзе рабіць? Пасля пачатку дзейнасці плана неабходна разгледзець і прааналізаваць усе беларускія мясцовасці, населеныя пункты для працягу развіцця нашай арганізацыі. Дарэчы, мы у асобе большасці шальцоў Мінскага гарадскога камітэта займаемся гэтай справай. Вы ўжо ведаеце, калі мы запаўнялі спецыяльныя анкеты, вынікі гэтага анкетавання, тое, што ставіла Мар'іна Горка у якасці горада. Таксама у справе пашырэння ўплыву грамады яна можа скарыстацца вопытам палітычных арганізацый, партый, агульнарэспубліканскіх аб'яднанняў. Паважаныя сябры, сёння усім вам, дэлегатам 12-го з'езда грамады, неабходна вырашыць лёс пашырэння аб'яднання. Перад нашым сходам стаіць пытанне, ці патрэбна усім нам пашырацца. Зараз дазвольце мне прадставіць саму сутнасць палітыкі пашырэння шэрагаў нашай суполкі. Я ўжо казаў пра яе амаль 2 тыдні на пленумах, на прадстаўленнях планаў. Я казаў пра яе вельмі шмат, і ў газетах вельмі шмат было пра дадзеную палітыку. Сутнасць вельмі простая, але разам з гэтым яна нясе глобальныя задачы і мэты. Адна з іх гэта павелічэнне геаграфіі чальцоў, распаўсюду нашых ідэй і становішчаў па ўсёй Беларусі і павелічэнне колькасці чальцоў грамады. Палітыка будзе праводзіцца ў поўнай суадказнасці з планам, пра які я ўжо казаў. Безумоўна, пры жаданні кожны чалец аб'яднання можа ўнесці свае прапановы або карэктывы. Але для пачатку працы ў гэтым накірунку грамада павінна падрыхтаваць пэўную глебу. Неабходна прадумаць, якімі сродкамі і спосабамі можна стварыць фундамент працы. Вашы меркаванні, шаноўныя дэлегаты і прысутныя, у гэтым напрамку будуць вельмі карысна для ўсёй арганізацыі, для яе развіцця. У сённяшнім дакладзе я неаднаразова падкрэсліваў, што асноўная задача гэта стварэнне пасады школьнага прэзідэнта ў сярэдняй школе нумар 55 горада Мінска. Рашэнне аб гэтым, калі яно будзе прынята вышэйшым кіраўніцтвам школы, паспрыяе не толькі прагрэсу грамады, але і павелічэнню ролі аб'яднання ў школе. Але неабходна у вашым выпадку працаваць і над агульнакласным жыццём 9 класа. Бо ў статуце грамады вучняў, што быў зацверджаны яшчэ 9-м з'ездам арганізацыі ў жніўні гэтага году, адзначана і падкрэслена вядучая роля 9 класа у руху суполкі наперад. Руки бамбуки. Пара, вообще пара, руки гантели.
Зараз дозвольте мне прапанаваць вашай увазе аналітычныя дадзеныя на тэму роля грамады вучняў у жыцці 9 класа. Дадзеныя, якія вы зараз праслухаеце, былі складзеныя на аснове складу класнага савета, выбару старасты і памочніка старасты нашага класа. Першым пунктам ідзе аналізаванне класнага савета 9 класа 3-го склікання. Выборы у яго праходзілі яшчэ ў 8 класе у маі 2017 году. Па выніках галасавання у яго трапілі 4 з 5 прадстаўнікоў грамады, якія былі вылучаны яшчэ на 7-м з'ездзе нашай арганізацыі сродкам адкрытага галасавання. Але сыход чальца прэзідыума грамады Мікіты Сяргеевіча Мышко з сярэдняй школы нумар 55 ускладніў наша становішча. І ў кастрычніку былі абраны яшчэ 2 чальцы савета. Гэта рашэнне было прынята нашым класным кіраўніком. У выніку у склад класнага савета увайшлі Юлія Лузан і Александра Убанішчава, якія з'яўляюцца сябрамі нашай арганізацыі і ўваходзяць у склад цэнтральнага камітэта. Менавіта таму 80% ад усяго класнага савета займаюць грамадаўцы. Па выніках выбараў старасты і памочніка старасты, што адбыліся ў пачатку верасня, кіраўніком агульнакласнага самакіравання быў абраны я, Мікіта Жураў, а памочнікам старасты 9 класа быў абраны чалец нашага аб'яднання, чалец цэнтральнага камітэта Александр Евгеньевич Андрэенко. Прыведзеныя мною факты сведчаць аб тым, што ў масах вучняў ды вучаніц класа няспынна расце палітыка падтрымкі грамады вучняў. Таксама можна зразумець, што аб'яднанне робіць стаўку на чэсныя, сумленныя і папулярныя ў класе асобы. Павелічэнне ролі суполкі паспрыяе руху нашай арганізацыі наперад у далейшай будучыні. У концы докладу я хочу адзначыць, што грамада па сваёй форме, сутнасці і памеры дзеянняў, па велічыні і глобальнасці праектаў не мае аналагаў сярод сучасных моладзевых арганізацый і аб'яднанняў. У асноўным іх тэматыка адлюстроўвае палітыку або прафесійныя абавязкі у нашай дзяржаве. Да такого выніку я прыйшоў тады, калі на пасяджэнні другой агульнапартыйнай канферэнцыі заслухаў даклад чальца грамады Елісея Козлоўскага, і калі я знаёміўся з матэрыяламі, якія ён выкарыстоўваў у падрыхтоўцы даклада. І дазвольце мне таксама выразіць падзяку чальцам грамады, якія сёння сабраліся на вялікі форум нашага аб'яднання. Настрой на канкрэтныя справы павінны быць сёння ва ўсіх, бо без яго сапраўдныя рашэнні не будуць зацверджаны. Я спадзяюся, што так думаюць усе дэлегаты, у якіх сёння асобае права вырашаць лёс грамады вучняў 9 класа. Ноли мозга отсутствует. У тебя. Уважаемые чальцы грамады вучняў 9 класа, зараз мы пераходзім да дакладаў чальцоў нашага аб'яднання, якія яны падрыхтавалі, будьце здаровы, да 12-го з'езда грамады. Слово для доклада надаецца Вікторыі Кунцевіч, якая сёння прачытае даклад за Юлію Лузан, нашага сакратара па фінансавым рэвізійным справам. Калі ласка. Все 9 класса находится 13 рублей и 22 копейки. Все эти средства были получены в результате спонсорской помощи. Позвольте заверить всех делегатов сегодняшнего съезда в том, что сбор общепартийных взносов будет производиться на следующей неделе. Спасибо за внимание.
Дякую, Вікторія Валеріївна. Коли ласка, вертайтеся на своє місце. Коли ласка, присаджуйтеся, шановні делегати. Коли ласка, присаджуйтеся, не стойте. А зараз слово надається членцям Могилевського районного комітету громади Лізаветі Олександровні Галушко. У комп'ютери. Это дверь? Сейчас по скайпу, да? Юб, твою мать, ну что сейчас будет? А это Юля? Это Лиза. Макака не говорит. Это просто БДСМ. А, это макака не Коли ласка, потише. 12 съезд громады вышел, отбылося только одно посещение Могилевской місцевої ради першого спікання. Яно проходило 21 кастричника Миколаївці 2. Яно затвердило все рішення другого посещення огульної партійної ради, якое у свій час відбулося 15 кастричника этого года. Дякую за увагу. В Могилевском районе дети были проведены следующие акты. 4-е заседание Могилевской местной рады. 5-й съезд Могилевского райкома громады. Визит Громадовцев в кинотеатр «Космос». Вознаграждение А.А. Островский значком. Вознаграждение Е.А. Галышко значком. Заседание 2-й общепартийной конференции. 6-й съезд МРК. Торжественный митинг. 10-й пленум Могилевского районного комитета. Вознаграждение делегатов 2-й общепартийной конференции. Спасибо за внимание. Шапоков, убери телефон, сказали. Червячок намного лучше. Ты попадешь в дырку сегодня или нет? Уважаемые Пятый раз сябры. никак. Уважаемые сябры, прошу успокоиться вас, вылезти с телефонов и Уйди же, да, домой. протягиваем наш з'езд. Полчаса невозможно посидеть без телефона. Слово для доклада надается Александру. Уважаемые присутствующие, в период с 11 по 12 съезда громады Центральный комитет провел 3 пленума, по которым были приняты решения, которые повлияли на жизнь нашего объединения. Например, знаете, он написал в период, знаете, как период. То есть избрать секретарем по финансовым ревизионным делам громады ученицы 9 класса Юлию Геннадьевну Лузан. Избрание в состав Центрального комитета Александру Юрьевну Губанищеву. Также письменно было принято решение проведения 12-го съезда нашей громады. Спасибо за внимание. Что тут нельзя прочитать, я не знаю. Глаза открыть надо. Молодчина, Виктория. Вставлять она. Зараз, поважані делегати, поважані гості, дозвольте перейти до прийняття рішення наше сьогоднішнє. Перше. Обрання президиума громади Вушнів у складі Мишко, Максаков, Волинчук, Журов. Прошу голосовать. Прошу голосовать. Кто за? Прошу поднять руки. За переобрание президиума громады Вушнів у складі Євген Олексійович Волинчук, Микита Сергеевич Журов, Микита Сергеевич Мишко и Данил Валерьевич Максаков. Максаков лучше. А это из 3 выбирать? Из 4 агулом президиум опирается. Это, Кто за? Это такой будет, да? Кто за? Коли ласка, прошу поднять. Какой был? Вас усіх руки, Щоб руку хто підняв. присутнічає зараз у залі. Нормально. Одноголосно, дякую. Другое. Переобрання секретарів громади Вушнів 9 класу. За. Юлії Геннадіївни Лузан як секретара по фінансовим ревізійних справах і Євгена Олексійовича Волинчука як секретара по пропаганді. Прошу голосувати. Прошу голосувати. Хто за? Прошу підняти руки. Чтобы они остались?
Да, перабрання. Нормально. Самое сложное. Одиноголосно. Третє. Перабрання Центрального комітету у складі Олександр Євгенійович Андренко, Євген Олексійович Волинчук, Лізавета Олександровна Гаурушка, Юлія Геннадьевна Лузан, Олександр Юрьевна Губаніща, Павел Валерьевич Шамко. Прошу голосовать. Кто за? Прошу поднять руки. А что еще раз повтори? Перабрання Центрального комітету громади. Перебрание. За. Да. Давай, Кто давай. за? Кто Прошу будет? А кто поднять будет? руки. Я перелечу уже. А, ну хорошо, я понял. Андренко, Волинчук, Гаурушка, Лузан, Губаніща, Шамко. Кто за? Перебрание. Все поднимаем руки, все. А какое было? Поважані сябри, протягуємо обміркування повестки дня. На повестці дня у нас так само питання про політику поширення шерегу громади Бучного 9 класу. Я вже неодноразово підкреслював і казав, ця політика з'являється основною у нашому об'єднанні, основною серед проведення агітації і пропаганди. Все увогуле гэта сабрана у дадзенай палітыцы. Гэтая палітыка, як я ўжо казаў, нясе з сабою мэты пабудавання развіцця нашай грамады, пашырэння нашых шэрагаў. Прашу галасаваць. Хто за правядзенне палітыкі, прашу падняць. Я согласна. Вялікі дзякуй, адзінагалосна. Наступне питання – це обрання старшині громади учнів 9 класу. На цю посаду я пропоную свою кандидатуру. Прошу голосувати. Хто за обрання мене старшиною громади учнів 9 класу, прошу підняти руки. Одиноголосно. Одноголосно, велике дякую. А можешь сюда? Велике дякую. Большой, пожалуйста. Я бы попросил. Ну не трогай моего котика. Великая поняла. Наступне Железный. затвердження плана поширення шерегу громади. Дебил, да что? У сваім дакладзе я адзначаў, што гэты план складаецца з 3 пунктаў. Я ўжо іх агучваць вам не буду, скажу увогуле. Гэта план уключае ў сабе агітацыйна-прапагандысцкую работу ў рэгіёнах Рэспублікі Беларусь, у Мінскай вобласці, у остальных городах нашей республики. Прошу голосовать. Кто за затверждение плана, прошу поднять руки. Дебил, сейчас шоры оборвет кончится. Дверь закрой. Кто за? Наш покажи. Супроть есть? Не, супроть нет. Не помню. Одиноголосно, дякую. Не надо стирать. Дебил. Петросян. Синтол. Поважаныя сябры, дазвольце мне перайсці да сваёй прамовы напрыканцы нашага Делаешь. Друга. Алена, шутка это была друга. Шановні делегаты сходу, поважаныя присутныя і запрошаныя госці. На 12-м з'ездзе громады вучняў 9 класа ўжо была пророблена невялікая па памеры, але вялікая па значнасці для ўсяго нашага аб'яднання праца. Я хочу у чарговы раз падзякаваць усім чальцам громады вучняў, якія ўдзельнічалі ў падрыхтоўцы і правядзенні дадзенага мерапрыемства.
Лічу неабходным адзначыць, што праца грамады вучняў ёсць праца, сапраўдная праца чальцоў нашай арганізацыі. Яна не з'яўляецца працай на камеру, як звыкла лічуць некаторыя сябры аб'яднання. Мы не ставілі перад сабой мэту працаваць ідэальна, але неабходна усім нам разумець, што ўсе падзеі, усе дзеянні мы рабілі дзеля чальцоў суполкі. Рабілі, робім і будзем рабіць. Тэлевізійная картинка адыгрывае ў гэтым даданую малаважную ролю. Неабходна разумець, што адказнасць за дзеянні і падзеі, а не адказнасць за кадр, за тэлевізію робіць нас ідэальнымі. Нам, калі ўсё без выключэння, усе без выключэння, усё жывое зразумее гэты факт у нашым аб'яднанні, грамада атрымае больш чэсную і шчырую рэпутацыю. Разам з гэтым мы адчуем упэўненасць і у нашай адкрытасці і чэснасці ў адносінах да наваколля. То бок, яшчэ раз неабходна падкрэсліць, што праца грамады вучняў не з'яўляецца працай на камеру, з'яўляецца працай сумленнай, калі вы насамрэч абралі гэту ношу, як па-руску сказаць, яшчэ можна, магчыма, не ведаю. То бок, калі ўжо вы сабраліся працаваць, то працаваць ужо сур'ёзна і не глядзець на камеру. Вось ужо кажуць мне, вельмі шмат кажуць, вельмі шмат я чуў. Да брось, ты все равно на камеру не видно. Поверьте мне, гэта няправільны падыход да нашых дзеянняў. Мы павінны працаваць, спыніцца толькі на працы, а не вось на гэтых не на гэтых забаўляльках, як кажуць. Не на гэтым забаўляльных, не на гэтых ігрушках і гэтых далей. Нам неабходна спыніцца на працы. Бо калі мы праводзім з'езды грамады, мы не праводзім іх так часта, як бы гэта хацелася. Вось зараз вы праходзіце, вы прыйшлі сюды за 3 апошнія месяцы. Наш з'езд 11 быў адбыўся ў кастрычніку, або ў верасні, я ўжо не памятаю, але 3-4 месяцы вы ўжо сядзелі, не хадзілі, не праводзіліся з'езды. Поэтому сёння я закликаю вас проявить шчырасць уже ў канцы нашего съезда, але проявить добрую шчырасць, сумленнасць у адказнасці за свои дзеянні. Дякую за увагу. Великий дякую, уважаемые делегаты. Можно вопрос? Спасибо. Можно вопрос дальше? Резолюция пойдзе ва ўсе сродкі массовой информации. Калі ласка, прошу тишине. Текст резолюции. 12-й з'езд громады вучняў 9 класса у полной суадказнасці з думкамі і меркаваннямі ўсіх чальцоў громады затвердзіў наступнае рашэнне. Первое. Абранне прэзідыума громады вучняў у складзе: Яўген Волынчук, Микита Зуров, Даниил Максаков, Микита Мычков. Абранне у Центральный комитет наступных громадовцев: Александр Андреенко, Глеб Бобрович, Лизавета Гаурушка, Юлия Лузан, Александр Губанищева, Павел Шапко. Третье. Затверждение проведения политики поширения шэрагу громады. Четвертое. Переобрание Юлии Лузан на посаде секретаря по финансово-ревизийных справах. Переобрание Евгена Волынчука на посаде секретаря по агитации и пропаганде громады. Пятое. Затверждение плана поширения шэрагу громады. Шостое. Переобрание старшыні громады вучняў. Усе пералічаныя рашэнні, безумоўна, спрыяюць развіццю громады вучняў. Большасць іх з'яўляюцца эвалюцыйнымі ў рамках усяго аб'яднання.
Прошу голосовать. Кто Да. за даденную резолюцию, Я. прошу поднять руки. Если ты против? No. Единоголосно. Одиноголосно, дякую. Дозвольте мне 12-й з'езд громады вучнів 9 класса объявить закрытым.